хотели бы вы хоть на хвилинку опынуться на месте пилота? У музея авиационной техники на Боровой это махчима. Тут великая колькость самолетов и вертолетов, громадянских и военных. Этому Су-25 больше за 30 год. На им усталевано аж на 32 варианты узброения, а за крылами бои у Афганистане и аж на 367 вылетов, про что свечать зорки на его борте. Для того, чтобы защитить летчика от наземного огня, кабина выполнена в виде броневой капсулы. Толщина титановой брони примерно 35 мм. Не меньше заслуг мае и уникальный Ми-126Т, який на сегодняшний день является самым великим вертолетом у свете. На им махчима транспортовать нават яхту. Гэтый лятучий волок можа узнять на борте каля 100 человек, альбо 20 тонн груза. У яго неверагодна магутныя рухавікі, кожны па 11 тысяч конскіх сіл. Гэта машына прынімала ўчасце ў тушэнні пажараў у Чарнобылі, но она не радіактыўная, просто в основном грузы перевозила. І, кстати, такім же верталётам эту машыну дасталі сюда па воздуху. А гэта сапраўдная легенда савецкай грамадзянскай авіяцыі. Пасажырскі самалёт для авіяліній малой і сярэдняй працягласці Ту-134. Яго вырабляли больш за 23 гады. У неба узнялося 854 адзінкі. А таксама гэта самы папулярны самалёт савецкага кінематографа. Памятаеце, напрыклад, прыгоды італьянцаў у Расіі? Самалёт пользуецца асобай папулярнасцю у маладажонаў, то есть для фотосесій. Многа здесь снімалі различных фільмаў. Насамрэч, прыемна прагуляцца сярод гэтых жалезных птушак па сапраўднаму лётнаму полю. Некаторыя з іх уздымаюцца ў паветра, і калі пашанцуе, вы зможаце гэта ўбачыць. Спрабуйце, бараваеш недалёка.